разных кутках Європи живуть тролі і циклопи, пікси, нікси, чарівниці. Їх усіх не полічить. А на заході і сході стоять у парку і у саді журботні гіпсові лісовички. Подорожжі на навальничні хмари. Несі нас, хмара, бо нам потрібна мікстура, яка вилічить лісовичков. Третя серія «Люстерка гномов». Пікулік, як думаєш, ти чеські гноми дадуть нам люстра просто так, без питанняў? Добре було б, каб яны не былі такія гаваркі, як ты. Гэта тыя грачаны? Вунь там. Шкада, што ты нічога не кажаш, Ягіня. Мы не згубіліся? Слухай, братик, калі б ты не дурыў галавы, мы б ужо даўно былі на месцы. А што гэта за горад? Гэта Прага, сталіца Чэхіі. А мелі быць нейкія грачаны ці нешта такое. А ёшкі, які файны замак там бачна? Гэта і ёсць замак на грачанах, мы ў Чэхіі. А дзе мы прызямлімся? Туды, дзе стаіць жоўты аўтобус. Мы зараз разаб'емся! А свірак, беражыся! Глянь, яка файная будка. Хутчэй мы спазняемся. Уф, пранесла. Мы зараз закрываемся. Мы ненадолго. Добра, дараженькі. Міліна Цербірова і дзеці з хімічнага гуртка. Мы приехали ажно з Будзеєвіц. Дзеці, хутчэй. А шостай мы зачыняем. Мы наведаем алхімічную майстэрню імператора Рудольфа. Ён быў абсалютна шалёным уладаром. Замест таго, каб зарабіць на золата, ён спрабаваў яго вычараваць. Чаму чарадзейная палачка паказвае на комін? Туды ўпала люстра гномаў? Пакажы, што там. Не ведаю, тут ладна чорна. Неблага. Нібы каралеўскі замак, а на стале ніхто не прыбраў. І бутэлькі маглі б пахаваць. Гэта алхімічная лабараторія. Толькі я не бачу ніякага люстра. Не, так ты ідзе, драпаем! Драла! Тихо! Гонза, не чапай экспанатаў! А хто там на карціне? У гэтай лабараторыі імператор Рудольф, што на партрэце, замест таго, каб кіраваць краінай, марнаваў час на пошукі філасофскага каменя. Ведаеце, што такое філасофскі камень? Гэта камень, які ўмее думаць? Ха-ха-ха, глупства! Там хтось ёсць! Філасофскі камень – гэта нешта, што нібы перамяняе ўсё ў золата. І такі лімонад таксама? Зараз жа пастаў на месца! Калі ты яшчэ хоць раз да чагосьці дакранешся, ці пераставіш, вернешся ў аўтобус. Добра. Працягваем, імператор Рудольф. А! Вадзіва! Яшчарка? Гадасць! Яна, відаць, тутэйшая. Едота! Вернімся да імператора Рудольфа. Падданыя мелі з ім мноства турбот. Замест здаровага розуму. Што зноў гэтая гіда? Хтосьці ведае, як яе выключыць? Можа, трэба пацягнуць за нагу? Дык гэтая блакітная пачварка – пульт для пад'ёму партрэту. Якіх толькі дзівосаў электроніцы не прыдумаюць. Маглі бы сказаць, што тут будуць нешта паказваць. Гэта некая люстра. О, там нешта варушыцца. Даўным-даўно у гномаў была ўласная майстэрня ў Градчынскім замку. Імператор Рудольф вельмі хацеў раскрыць іхныя сакрэты і паабяцаў аднаму з гномаў вялікія грошы за тыя таямніцы.
Гном скрав у приятеля у рецепт чароўнага люстра, якое показывала будучыню. Толькі спужаўшыся суровага ўладара, перакуліўся і незнарок абліўся чарадзейнай мікстурай. Ён стаў маленькі, нібы лесавічок. Імператор Рудальф замест абяцаных скарбаў даў яму пасаду гадзіннікавай зязюлі. Люстра гномаў бясследна знікла, і ніхто не ведае, куды яно падзелася. Паслухайце! Але ў тым рулоне нешта варушыцца. Глупства, нічога там няма. А той пульт вісіць на заслоне. Матухна! О, яго ўкручвае! О, з мяне даволі! Прэч! А гэта ж што? Цацкі выкідаюць! Што за жарты? Досыць! А гэта было чароўнае люстра гнома? А што ты хочаш даведацца, што чакае цябе ў будучыні? Гэта не я, гэта лесавічок стаіць за слоікам. Я табе распавяду, што цябе чакае. Ты мне назаўтра напішаш сачыненне пра паказ з усімі падрабязнасцямі. Калі там зноў будуць глупствы, ты вылецеш з гуртка, ніякі лесавічок табе не дапаможа. Толькі не сачыненне. А вы рабіце рысункі. У мяне паламаўся аловак. Рысункі што гэта? Шостае, выходзім. Ура, драпаем! Ідзем па марозіва. Лепш шакаладку. Варвары. Няветлівая яна. Ну. Ты бачыў? Тая гумовая пачвара выглядала зусім як васіліск. Ды ну яго. Добра, што нас тут не накрылі. Ой, што гэта? Ты гонза, так? Добра, што яны ўжо пайшлі. Ой, не бойся. Мы лесавічкі. Я Асвірак, а гэта мой брат Пікулік. Здароў! Лесавічкі, дык я меў рацыю. А што вы тут робіце? У нас тут місія, а ты? Я застаўся, каб яшчэ раз паглядзець той фільм. Праз вас мне загадалі напісаць сачыненне. Пачвара, ратуйце! Не бойся, гэта ягіня. Што гэта? Гон, забіражыся! Гэта некія чары. Што тут такое? Што за лыжка? Згубіў нехта? Даспехі! Гонза, можаш выходзіць? І што мне цяпер рабіць? Ніхто не паверыць, што я не знарок. Прадзед казаў, што нельга змешваць вадкасць у розных колераў. Ягіня нам дапаможа. Праўда, што? Лыжачка. Вартаўнік забраў. Нам капцы. Гном прыкідваецца зязюлі, гон за лесавічком, і лыжка прапала. Вышэй нос, хлопцы, усё малое, прыгожае. Неяк дамо рады. А што вы тут шукаеце? Люстра гномаў. Мы павінны выратаваць скерку і жагелку. Васіліск перамяніў іх у гіпсавыя фігуркі, а мы шукаем складнікі для адмысловага эліксіру ды гіпсатара. Ды гіпсатара? Гэты гном гаворыць? Ягіня, гэта што, і гном з-за люстра? Ягіня з Польшчы. Я глядзеў рапарт з кангрэсу СНД, ты была проста цудоўная. Гэта як? О, люстры гномаў. Толькі я не магу вам яго аддаць, яно неабходнае для маіх паказаў. Якіх паказаў? Не кепска прыдумана. Гэта ваша будучыня, вы ляціце ў Альпы на лоску Нікса. Я не хачу ў Альпы, я хачу дамоў, хачу зноў быць вялікім. А гэта замала. Бляха. Не, гэта прабірка. Ай-ой, я не ведаю, што тут прыдумаць. Ягіня нешта прыдумае. Геніяльна!
Ура! Удалося! Ягиня, ти малайчина. Так, родненький. Шановна, я там був. Ви впевнені, що хлопчик? Увага! Я думаю, Любу, я ж його не згубила по дорозі. Він же не лісовичок. Я тут. Гонза, ти мене наполохав. Що ти робив під столом? Згубив нешто? Я так рада, що знайшла тебе, що навіть той сочинення тобі дарую. Я охотно напишу сочинення. Ну, браття, не прикидывайся, цацка, і другий раз ти мене не пролядзеш, адсюль не утячеш. Тепер. У нас есть люстра гномов. А ты не хочешь повеличиться? Я люблю свою працу. Люди цікавішие за гномов. У дорогу. У дорогу. Який рух. Добре, що принамсі у нас нема курків. Ягиня, дай твоє люстра гномов. Я гляду, що буде в наступній серії. Пікулік, не гляді так, я пожартував. Вау,